Кніга роду, раздзел 28. Тады паклікаў Ізаак Якуба і дабраславіў яго і загадаў яму, кажучы: «Не бяры сабе жонкі з дачок Ханаана. Устань, ідзі ў Падан Арам, да сям'і Бетуэля, бацькі маці тваёй, і вазьмі сабе там за жонку адну з дачок Лабана, дзядзькі твайго. А Бог усімагутны, хай цябе дабраславіць і зробіць цябе плодным і дасць табе шматлікіх нашчадкаў, каб стаўся ты мноствам народаў. І хай дасць ён табе дабраславенне Абрахама табе і патомству твайму разам, каб валодаў ты зямлёю вандравання твайго, якую паабяцаў Бог дзеду твайму». І выправіў Ізаак яго ў дарогу, і ён пайшоў у Падан Арам да Лабана, сына Бетуэля, арамейца, брата Рэбекі, маці Якуба і Эзава. А Эзаў, бачачы, што бацька яго дабраславіў Якуба і паслаў яго ў Падан Арам, каб адтуль узяў жонку, ды што пасля дабраславення загадаў яму, кажучы: «Не бяры жонкі з дачок Ханаана», і што Якуб, паслухмяны бацькам сваім, пайшоў у Падан Арам. І пераканаўшыся таксама, што яго бацька не любіць дачок Ханаана, пайшоў да Ізмаэля і ўзяў жонку, апрача тых, што меў, Махалат, дачку Ізмаэля, сына Абрахама, сястру Набаёта. А Якуб выйшаў з Беэр-Себы і накіраваўся далей у Харан. І калі прыйшоў ён да нейкага месца і захацеў там заначаваць, бо ўжо сонца зайшло, падняў ён адзін з камянёў, што ляжалі, і, падклаўшы сабе пад галаву, заснуў на гэтым месцы. І ўбачыў ён ва сне лесвіцу, што абапіралася на зямлю, а верхам дакраналася да неба, і таксама анёлаў Божых, якія ўзнімаліся і спускаліся па ёй. І Господа, які абапіраўся на лесвіцу, і гаварыў яму: «Я Господ, Бог Абрахама, бацькі твайго, і Бог Ізаака. Зямлю, на якой спіш, я дам табе і нашчадкам тваім. І будзе патомства тваё, як пыл зямлі, і ты распаўсюдзішся на захад і на ўсход, на поўнач і на поўдзень. У табе і ў нашчадках тваіх усе пакаленні зямлі будуць дабраславёныя. І вось я з табою, і буду берагчы цябе, куды б ты не пайшоў, і прывяду цябе ў гэтую зямлю, і не пакіну цябе, пакуль не споўню, што табе абяцаю». Калі Якуб прабудзіўся ад сну, сказаў: «Сапраўды, Господ прыбывае на гэтым месцы, а я не ведаў». І, праняты трывогай, сказаў: «Як страшным ёсць гэта месца, нішто іншае тут, як хіба дом Божы і брама нябесная». Дык, устаўшы раніцай, Якуб узяў камень, які падклаў сабе пад галаву, і паставіў як памятны знак, паліўшы зверху алеем. І даў імя месцу гэтаму Бетэль, а раней горад называўся Луз. І даў Якуб такую прысягу: «Калі Бог будзе са мной і будзе мяне берагчы ў гэтай дарозе, якою я вандрую, і дасць мне хлеб есці і адзенне апранацца, і калі шчасліва вярнуся ў дом бацькі свайго, і Господ будзе і мне Богам, то гэты камень, які я паставіў як памятны знак, будзе домам Бога. І з усяго, што ты дасі мне, я ахвярую табе 10-ю частку».